15 сакавіка Беларусь адзначае Дзень Канстытуцыі, але для многіх гэта не свята, а хутчэй дзень памяці па дакуменце, які калісьці абяцаў нам вольную і дэмакратычную краіну. Канстытуцыя 1994 года была сур'ёзную грамадскую дамоваю, дзе ўлада належала народу, а прэзідэнт быў толькі выканаўцам. Сёння ад таго дакументу засталася толькі вокладка. Першы самы балючы удар быў нанесены ў 1995-1996 годах. Лукашенко правёў так званы рэферэндум. У выніку мы страцілі пагоню і бел-чырвона-белы сцяг, нацыянальныя сімвалы нашай гісторыі. Беларуская мова дэ-факта была выцесненая на другі план, а прэзідэнт атрымаў права прызначаць суддзяў, распускаць парламент і выдаваць дэкрэты, якія мацнейшыя за законы. Жорсткае разбурэнне парламенцкай сістэмы не засталося без адказу, хіба што інтэлігенцыі. Пісьменнік Васіль Быкаў у тыя дні выказаўся вельмі проста і дакладна. Сёння ён перамог рукамі гарэлаў у чорных масках. Ужо пэўна, што на Беларусі не будзе парламенту, не будзе дэмакратычных выбараў, знікнуць рэшткі вольнай прэсы. Краінай закіруе прэзідэнцкая хунта, а як кіруюць хунты, мы добра ведаем з нядаўняга вопыту. Што ж, можна хіба павіншаваць беларусаў з мінулымі выбарамі. Гора не зробіш для сябе, для грамадскасці, для нашчадкаў. У 2004-м чарговы раз перапісалі Канстытуцыю. Тады знялі абмежаванні па прэзідэнцкім тэрміне. Лукашенко атрымаў магчымасць абірацца бясконца. Аднак самы цынічны крок адбыўся ў 2022-м. З Канстытуцыі выкраслілі артыкул, які абвяшчаў Беларусь бяз'ядравай зонай і нейтральную дзяржавай. Гэта была клятва нацыі, якая перажыла Чарнобыль. Выкрасліўшы гэты статус, рэжым ператварыў краіну ў ядравы плацдарм, а кожнага беларуса ў закладніка чужых імперскіх амбіцыяў. Што засталося ад Канстытуцыі 1994 года? Артыкулы пра правы чалавека выглядаюць як здзек, а падзел уладаў ператварыўся ў тэатр аднаго акцёра. Гэта гісторыя пра тое, як галоўны закон, які мусіў абараняць нацыю, ператварылі ў прыладу нашага зняволення. Калі казаць пра тое, з чаго пачыналася, то у 95-м годзе мы убачылі рэферэндум, які мяняў адносіны да сімволікі беларускай мовы, але да гэтага былі рэчы, якія даволі складана нават і патлумачыць. Вот, прашу прабачэння, я бы нават проста, каб не памыляцца, зазірнуў. Вось 9 красавіка 96 года Лукашенко выдаў указ нумар 139 о пераўтварэнні ЗАО міжбанкаўская валютная біржа. Гэта было прыватнае прадпрыемства. То бок розныя рэчы, якія быццам бы былі, належалі розным асобам, можа быць, штосьці прыватызавалася неправільна, але гэта было ўтворана. Яе нацыяналізавалі, і ніхто не пікнуў у той момант, калі у іх забралі ўласнасць. Закона аб нацыяналізацыі не было, гэта было незаконна. І суды былі жывыя яшчэ тады. Які год? Это ўжо 96 год, але самы яго пачатак. З пачатку 96 года ў Беларусі мусіла адбыцца судова-прававая рэформа, у якой мусіў з'явіцца, умацавацца інстытут незалежнасці суда і з'явіцца суд прысяжных. Это то, што дасталося Лукашенку ў спадчыну ад Верховнага Савета яшчэ папярэдняга перыяда, калі ён быў яшчэ 12-го склікання, але вот, дзе быў Анатоль Лябедзька адным з дэпутатаў. Але Лукашенко сваім указам спыніў гэтую рэформу, і у нас не адбылося суда прысяжных, у нас не адбылося ўмацавання інстытута суда, наадварот, яго падпарадкавалі. То бок былі рэчы, якія былі, у прынцыпе, навідавоку, але калі баліць нешта, вот мне, допустим, нешта муле і гэтак далей, я звяртаю увагу на тое, што мяне муле, я не звяртаю увагу на ўсё. І вот не ўсё было навідавоку, так скажем, шырокай масе. Анатоль, а вось вы былі сведкам усіх гэтых падзей, вы бачылі ўсё на ўласныя вочы. А тады, вось, 30 гадоў таму, вы разумелі, што праз некалькі год ўсё адбудзецца так, як адбываецца зараз? Ці прагназавалі вы нешта? Якія пачуцці у вас усе гэтыя падзеі вызывалі?
Ну, ведаеце, каб можна было тады прагназаваць на 2, 3, 4, 5 гадоў, то, відаць, можна было пазбегнуць той сітуацыі, у якой мы аказаліся. І гэта не моя адметнасць. Такі быў час, пачыналі мы прыгожа, дэкларацыя аб дзяржаўным суверэнітэце, наступны крок прыданне дэкларацыі статуса канстытуцыйнага закона, а потым стварэнне канстытуцыйнай камісіі, якая выпрацоўвала асноўны дакумент, гэта чарцяжы, правілы, па якіх мусяць жыць на той час амаль 10 мільёнаў беларусаў. То бок трэк быў правільны, паступовы, але вось з рэалізацыяй атрымалася так, як атрымалася. І Канстытуцыя 94 года, я б усё ж таки тут паспрачаўся, яна была далёка не узорная, таму што ўзніклі якраз праблемы з яе імплементацыяй, з яе прыняццём, і ўжо тады ўзніклі пэўныя пытанні. І Канстытуцыю рыхтавалі пад Кебіча, яе шылі менавіта пад яго палітычны густ, і номенклатура не толькі ішла за трэкам агульным, які быў на той прасторы, дзе з'явіліся новыя дзяржавы, што была такая мода на прэзідэнта, але разам з тым для номенклатуры гэта быў шанец захаваць уладу, пры тым, што яна згубіла сваю папулярнасць, і на новых выбарах можна было прагназаваць, што партыйная номенклатура мела пэўныя праблемы і цяжкасці. Таму вось інстытут прэзідэнта, ён быў пад Вячеслава Францавіча, але аказаўся, для яго не па памеру гэтая шапка, а вось для Лукашэнкі яна аказалася такім цеснай, і Лукашенко пачаў рабіць тое, што гаварыў гаспадар Паўлюк, ён пачаў прыстасоўваць сітуацыю пад сябе, арыентуючыся не на Канстытуцыю, а на сваю папулярнасць, якую ён меў у грамадстве, а таксама на такія інструменты, механізмы, як указы, дэкрэты і распараджэнні. І мы атрымалі тое, што атрымалі. Самая вялікая праблема таго часу, што не было таго лекара, які мог даць гэты дыягназ, што беларускі правіцель Александр Лукашенко, ён хворы на ўладу. Вось такога прагноза тады, на жаль, не было. А што самае такое каштоўнае, што прадугледжвала Канстытуцыя 94 года і што змяніў адразу рэзка Лукашенко на рэферэндуме 96-го? Змянілі людзі, але мы разумеем, як быў збудаваны гэты рэферэндум. Мне падаецца, што мы разумеем. Ведаеце, Канстытуцыя, якая была падрыхтавана, рыхтавалі 3 гады, пісалі праект Канстытуцыі, было абмеркаванне, нават ёсць такая кніга, дзе зафіксаваны тыя прапановы, якія ішлі ад людзей, ад грамадства, то бок сам працэс стварэння Канстытуцыі быў дастаткова дэмакратычным. Канстытуцыя 94 года у гэтым, на мой погляд, з пункту гледжання сённяшняга дня, і хіба, і праблема тое, што яна зафіксоўвала прэзідэнцкую форму кіравання. Прэзідэнцкая форма кіравання гэта заўсёды ёсць спакуса, бо заўсёды знойдзецца, калі не сам прэзідэнт, то з'явяцца яго дарадцы, якія могуць сказаць, што так, гэта прэзідэнцкая форма кіравання, у вас шмат паўнамоцтваў, але не хапае. Не хапае, каб зрабіць нешта гэта добрае, нешта гэтае добрае. І заўсёды вось такая спакуса ёсць. І для Лукашэнкі нават вось прэзідэнцкая форма кіравання аказалася прасторай недастатковай для яго кіравання. І таму ён скарыстаў той момант, падкрэсліў, на той момант ён быў вельмі папулярны, ён быў больш папулярны, чым іншыя інстытуты ўлады, чым Верховны Савет і 12 і 13 склікання, у якім я быў дэпутатам, большая папулярнасць, чым у судовай сістэмы, і ён пайшоў на пралом. Ён пачаў перапісваць Канстытуцыю, якая давала яму багата паўнамоцтваў. Ён быў не толькі кіраўнік дзяржавы, але і кіраўнік выканаўчай улады, але вось тут той дыягназ, пра які я казаў. Палітыкі, якія хворыя на ўладу, ім навогул права не патрэбна, ім навогул не патрэбны ніякія шлагбаумы, ніякія абмежаванні, ніякі прынцып падзелу ўладаў. Таму што сам прынцып падзелу ўладаў для Лукашенка быў перашкодай, быў выклікам, быў пагрозам. Ён хацеў быць вось такім манархам, які мае цалкам усю ўладу, і замест галінаў улады ён хацеў атрымаць ствол, і атрымалася, што гэты ствол можа быць толькі ствалом дубінкі ці ствалом аўтамата.
А як, Павлюка, трошки, калі ласка, ну ось з палітыкамі добра, все зразумела. Ты прайшоў гэты шлях, ты назіраў змены ў палітычнай структуры, ты назіраў як медыяэксперт, як журналіст. Журналістыка... Ну, тады я хутчэй быў парламенцкім карэспандэнтам розных выданняў. Так, вось. А што рабілі журналісты? Што медыа рабіла? Як змянялася цягам вось гэтых год, змянялася роля медыа увогуле, журналістыкі? Інтэрнэта няма, зразумела. Так. Ці супрацьстаялі таму ціску, які... Спрабавалі вы? Таксама згвалтаванне, бо цэнзура, ўсё гэта з'явілася ў такім маштабе, таксама пры Лукашэнку. Ну, як хутка, і прабач, як хутка? Не адразу ж гэта ўсё адбылося, так пум! Не, безумоўна, гэта было не імгненна, хаця Лукашенко прыходзіў да ўлады са словамі, што ён дасць усім свабоду. Памятаем. Але я тады працаваў на радыё «Крыніца», былі нашы калегі беларуска-маладзёжныя, і на наўпроставае пытанне, што з гэтым будзе, ну, свабоду, але ніякіх канкрэтыкі не было. А нас не вярнулі тады як рэдакцыі, і гэта была просто такая сітуацыя, калі у дзяржаўных СМІ яшчэ была магчымасць быць больш-менш вольным, была больш-менш жывая рэдакцыйная палітыка, за што ляцелі пакаранні на галоўных рэдактароў, на журналістаў, але нешта можна было рабіць. Потым сістэма пачала мяняцца. Нараджалася незалежная СМІ. Вот мой беларускі рынок, дзе я працаваў, ён з'явіўся ў 90-м годзе, з'явіліся свабодныя новасці, была газета «Свабода», яны былі больш вольнымі ў гэтай сітуацыі, але іх таксама пачалі ціснуць. І гэта пачало мяняцца. Ну, з'яўляліся такія нормы, што подпіска можа быць праз белпошту толькі, а не праз рэдакцыю, а тут спрабавалі рабіць незалежныя спосабы распаўсюду. Аказалася, што это кур'ерскі спосаб распаўсюду, які трэба атрымаць ліцэнзію дзяржавы. З'яўляліся іншыя абмежаванні, з'явіліся прыклады, калі штрафамі душылі выданне, журналіст дапусціў памылку, і тут аказвалася, што гонар годнасць чыноўніка каштуе столькі, колькі можа быць амаль гадавы абарот выдання. Гэта прыводзіла да пэўнага замяшчэння, але гэта былі такія формы, якія, ну, можа быць, былі не вельмі бачныя грамадству. Грамадства бачыла ўжо вынік. Вось. Але я бы хацеў сказаць і пра тое, што насамрэч вот спадар Анатоль згадваў пра прававую культуру, пра прававую дзяржаву. Насамрэч, шмат хто з дэпутатаў, ягоных калег, таксама не разумеў, навошта патрэбна падзел уладаў. Бо вот толькі што была савецкая ўлада, якая была камуністычная партыя, якая кіравала савецкай уладай, ну і навошта было нешта новае прыдумляць, яно неяк працавала. Хай это будзе прэзідэнт замест кампартыі, але будзем кіраваць савецкай уладай, і все, ім зразумелая была схема. І вось былі унікальныя людзі, якія прыносілі новыя веды ці новае разуменне, што прававая дзяржава так не будуецца. І Валерій Гурьевич Ціхіня, першы старшыня Канстытуцыйнага суда, яшчэ да ўсяго гэтага пісаў пра тое, што у савецкай улады не было, у Савецкага Саюза не было сталай прававой сістэмы, бо яны за 70 гадоў аж 4 разы памянялі Канстытуцыю. Ён тады яшчэ не мог сабе уявіць пра тое, што будзе адбывацца з Канстытуцыяй Рэспублікі Беларусь. І, дарэчы, у 95-м годзе, ужо 95-96-м годзе, але калі я зазірнуў сваю кніжку, то у 95-м годзе было 26 нарматыўных актаў, з якіх 16 былі прызнаны часткова або поўнасцю неадпаведнымі Канстытуцыю. Ну, гэта было тое, што Канстытуцыйны суд тады мог казаць. Ён звяртаў на гэта ўвагу, але для таго... Тады гэта было магчыма. Так. Вот на мінулым тыдні было пасланне Канстытуцыйнага суда, дзе расказвалось пра тое, што в Беларусі благорастваренне ў воздухах, все добра, нічога кепскага не можа быць. А тут Канстытуцыйны суд разбіраў, і там былі законы, які ён казаў, што заканадаўчы орган улады нешта парушыў, указы і гэтак далей. І гэта было тое, з чым можна было працаваць, але як калісьці напісаў Юра Сверко, наш калега, які зараз в Украіне, тады ён быў беларускім журналістам, а Зорькін тут Ціхіня. Зорькін быў тады такой вот пагрозлівай фігурай в Расіі, які змагаўся з прэзідэнцкай уладай, нешта шумела ў прэсе. У нас Ціхіня сапраўды быў інтэлігентным, спакойным чалавекам, і, напэўна, гэта адзін з тых фактараў, які не даў магчымасці яму адстаяць пазіцыі Канстытуцыі. Заканадаўчы орган улады пры прыходзе Шарэцкага да ўлады таксама, як ён стаў кіраўніком
а Верховный Совет не знайшоў у сябе магчымасці адстаяць Які Канстытуцыю. інтэлігентны чалавек. Шарэцкі, можа быць, быў трохі іншым, чым Ціхіня, але таксама ён не быў такім жорсткім. І жорсткія людзі, вот, як у вас былі в кадрах у першым рэпартажы Віктор Ганчар, некаторыя іншыя, яны знікалі. Юрий Захаренко. То бок, прэзідэнт тады Лукашенко, яшчэ абраны, які не згубіў да канца сваю легітымнасць, рабіў усё, каб не залежыць ад выбараў, а залежыць толькі ад таго, што ўлада знаходзіцца ў яго руках. Каб выбары залежалі ад яго, зразумела. А вось, спадар Анатоль, ці магчыма вяртанне да балансу ўладаў праз новыя канстытуцыйныя змены? І што для гэтага трэба рабіць, што мусіць адбыцца? Якія змены ўнесці? Безумоўна, у нас ёсць досвед, ён не просты, ён складаны, ён цяжкі, ён павучальны, але ён ёсць. І ведаеце, ёсць праект Канстытуцыі новай Беларусі. У 2019 годзе мы спрабавалі спрагназаваць сітуацыю, што будзе ў 2020 годзе падчас выбараў. І эксперты выйшлі на такую выснову, што хутчэй за ўсё будзе, як заўсёды, разгон плошчы, а затым нейкая морква для грамадства. І гэта магчыма, што Лукашенко зноў пойдзе на нейкі рэферэндум і зноў нешта зменіць у Канстытуцыі. І мы тады вырашылі, што трэба быць падрыхтаваным да гэтага часу і выпрацаваць некалькі вельмі канкрэтных прапаноў. І такая праца пачалася, была створана грамадская канстытуцыйная камісія. Прыйшоў 2020 год, і те мільёны людзей, якія выйшлі на вуліцу, гэта быў запыт не на тое, каб падмаляваць, падмазаць фасад. А вось 2020 год паказаў, што ёсць запыт на радыкальныя змены, на такі капітальны еўрарамонт беларускага дома. І мы тады прынялі рашэнне, што патрэбна пісаць праект Канстытуцыі новай Беларусі, якая улічвае і наш досвед, і тыя змены, якія адбываюцца вакол краіны, і быў створаны ўжо іншы механізм працы і падрыхтаваны праект Канстытуцыі новай Беларусі. Ён улічвае, падкрэслівае тое, што прэзідэнцкая форма кіравання – гэта заўсёды пагроза і небяспека. І для нас вельмі важна, калі прынялі праект Канстытуцыі новай Беларусі, у якіх умовах пачынаецца палітычная эліта. Бо калі мы захавалі інстытут прэзідэнта, але там парламенцкая форма кіравання. Цалкам парламенцкая форма кіравання – гэта праект Канстытуцыі новай Беларусі. Ёсць інстытут прэзідэнта, гэта спаўнамоцтваны прыкладна як у Наўседы ў Літве, у Наўродскага ў Польшы. І гэта для нас таксама яшчэ адзін інстытут такога баланса сілаў, каб як мага менш паўнамоцтваў былі ў адным кошыку, у адных руках, у адной палітычнай групы. Праект Канстытуцыі даволі добра падрыхтаваны дакумент, чаму я кажу, таму што Венецыянская камісія зрабіла пазітыўную рэфлексію на палітычную сістэму, якая зафіксавана ў праекце Канстытуцыі новай Беларусі. І мы атрымалі шмат экспертыз ад розных структур на розныя аддзелы праекта Канстытуцыі новай Беларусі. Мы спадзяемся, што гэты час прыйдзе. Дзякуй вялікі, што прыпыняю, трэба нам ісці далей. Будзем аптымістамі, аптымісткамі і спадзяемся таксама на інстытут прэзідэнткі Рэспублікі Беларусь.